Мая кляшторная. Яе лёс гэта лёс дастаткова тыповы лёс так званых ворагаў народа, расстраляных, закатаваных в сталінскім гулагу. Была дачкой вельмі вядомага, папулярнага 30-е гады, ў 20-е, ў 30-е паэта Тодара Кляшторнага, які прачуваў свой лёс і пісаў сваёй паэме «Ходзім мы пад месяцам высокім, а яшчэ пад ГПУ». Яго арыштавалі ў 36-м годзе в Менску. У Тодара Кляшторнага на волі засталася жонка Яніна з дочкамі, і на момант допыту старэйшай было 6 гадоў, тады Яне. Імя было ўтворанае ад Тодар і Яніна, бацькі і маці. Сярэдняй весналіне было 4 гады, а малодшая, Мая, нарадзілася праз паўгода пасля бацькавага арышту. Яніне Кляшторнай удалося дабіцца спаткання з мужам, і на это спатканне смогла взять 3-месячную Маю. Потым она написала, што мама бачыла бацьку, бацька бачыў неданошанае, але жывое немаўля. Я тут буду цытаваць успаміны Маі Тодоровне. Маме сказали 10 гадоў без права перапіскі, і спачатку в этом акмалінскім лагеры для жонак ворагаў народа, так званым Алжыры, аббревіатура такая. Акмалінскі лагерь жонак изменников родины, Алжир. Ну і туды забрали в этой лагерь Яніну з гэтым немаўлём. Яна атрымала 8 гадоў. На шчасце старэйшых дочак удалося пакінуць у сваякоў. Это маленькая Мая, хаця потым і старэйшых забралі ў дзіцячыя дамы. І потым маленькая Мая, уже не маленькая, напіша ў сваіх успамінах, што яна запомніла лагернае жыццё як шчаслівы перыяд свайго дзяцінства, бо побач была маці. І не толькі родныя, усе зняволеныя жанчыны былі дзецям маткамі, а ўсе дзеці былі іхнімі дзецьмі. Пры любой магчымасці беглі ў дзіцячы барак, каб абняць і прылашчыць, падкарміць, пагуляць ці са сваім дзецем, ці з чужым. Залежала ад таго, наколькі дзяцей хапала іх жаночага цепла. Але па тагачасных нелюдскіх законах у 5 гадоў дзяцей адрывалі ад мацярок і везлі ў дзіцячыя дамы. Тое самае здарылася і з Маяй. І яна зноў піша. У 10 цесных бараках дзеці спалі на ложачках па двое, валетам. Вы ведаеце, як валетам, значыць. Головка одной до ножек другой. Адчуваўся пастаянны голод, холод і варожае здзеклівае стаўленне з боку супрацоўнікаў. Вы вылюдкі, дзеці ворагаў, чаго вас і карміць, падохніце, ніхто не пашкадуе. З аднаго боку іх не кармілі, а з другого боку апрацоўвалі, каб прышчапіць любоў да лепшага сябра савецкіх дзяцей, да таварыша Сталіна, і ненавісць да сваіх бацькоў, да ворагаў народа, здраднікаў, як іх называлі. Мая Тодоровна піша ў сваіх успамінах, што гэтае выхаванне пакідала нязводны след у галовах дзяцей. Мала хто з іх пасля змог ужыцца са сваімі рэабілітаванымі сваякамі. Тут я не буду з ёй спрачацца, можа быць, все-таки не так мало. Дзецям змянялі імёны прозвішчы, прымусалі адрыкацца родных. І шчаслівы выпадак здарыўся. Аднойцы ў дзіцячы дом прыйшла незнаёмая жанчына, якая вызвалілася з Карлага і ведала майго бацьку, Тодара Кляшторнага. Яна адмыслова адшукала, сама Мая не ведала, яна адмыслова адшукала эту Маю і піша, каб перадаць мне сціплы гасцінец, скляначку семак і 2 маленькія яблычкі. А я, дзедомаўскае дзіця, нават не ведала, што з гэтымі яблычкамі трэба рабіць, бо ніколі іх не бачыла.
Але галоўным падарункам былі словы незнаёмкі, піша Мая Тодоровна. Твае бацькі цудоўныя людзі, яны ні ў чым не вінаватыя. Ты нікому не вер і нікога не слухай. Ты павінна любіць і ганарыцца сваімі бацькамі. Твой бацька вядомы беларускі паэт. Твае тата і мама родам з Беларусі, запомні, з Беларусі. І тады ёй было 8 гадоў, на ўпершыню пачула это слово, але запомніла яго, і потым Маі ўдалося вярнуцца на радзіму, на гэту незнаёмую Беларусь у 55 годзе пасля смерці Сталіна. І яна скончыла мінскі архітэктурны тэхнікум, потым маскоўскі інжынерна-будаўнічы інстытут, стала дыпламаваным архітэктарам, працавала доўгі час у Белпрампраекце, в аддзеле генеральнага планавання. Адной з галоўных мэтаў жыцця Маі Тодоровны было як мага больш даведацца пра бацьку. У бібліятэках адшукаць кнігі рэпрэсаванага паэта было немагчыма тады. Все кнігі знаходзіліся датуль, пакуль ляснуўся Савецкі Саюз, у спецхранах рэпрэсаваных тады. Але сабрала Мая Тодоровна разам з маці, з Янінай па падшыўках 20-30-х гадоў вершы все-таки бацькавы. І паколькі бацька быў рэабілітаваны тады пасля смерці Сталіна, то яны дамагліся таго, што выйшла кніга выбраных вершаў Тодора Кляшторнага. І вот па гэтых бацькавых вершах яна, як яна потым расказвала нам, яна вывучыла беларускую мову, якую, канешне, у тым дзіцячым сірочым доме не чула. Ну, выйшла эта кніжка «Залатое вязьмо». Але ўжо ў гэты час, пасля сталінскі, ўсё роўна шукалі нейкую крамолу ў вершах. Ясна, што вершаў там пра ГПУ не трапіла ў тую кніжку, але правілі нашых рэпрэсаваных тады паэтаў. І я ведаю, як правілі Тодора Кляшторнага. У яго ёсць верш у вёсцы, там ёсць такія радкі. Я проста працаваў рэдактарам выдавецтва мастацкая літаратура, ну і ведаю эту гісторыю ад старэйшых калег. Там былі такія радкі. Ну, у вёсцы, там, значыць, зіма, і куры недзе там у сенцах, недалёка ад гаспадароў, і у вершы, значыць, цярэбіць певень цёртую салому і топча па чарзе прысадзістых курэй. Ну, вельмі натуральны такі, як бы, малюнак. Вот. Паправілі. Цярэбіць певень цёртую салому і корміць зернямі прысадзістых курэй. Ну, нельга было тых курэй пеўня нават, таптаць. Ну, і калі в 1988 годзе, пасля таго гістарычнага сходу ў доме кіно яшчэ, які быў у чырвоным касцёле, да яго вяртання вернікам, цяпер вы ведаеце, зноў чырвоны касцёл верніку атабралі. Так вот, пасля таго сходу быў створаны аргкамітэт Беларускага народнага фронту і таварыства памяці ахвяраў сталінізму «Мартыралог Беларусі». Спачатку яго ўзначальваў Пазняк, потым ён пайшоў палітыку, і Кляшторная узначаліла вот гэта таварыства «Мартыралог Беларусі», у якім мне давялося папрацаваць. Вось. І Мая Тодоровна якраз, яна, па-першае, заўсёды была удзельніцай гэтых шэсцяў у Курапаты. У 89 годзе за подпісам усіх трох дачок Кляшторнага быў надрукаваны ліст, якім распачалася барацьба за стварэнне у Курапатах помніка ахвярам гэтых рэпрэсій. Ну і там мы ведаем, што нават па дадзеных дзяржаўнай камісіі там до 30 тысяч было пахавана, а па дадзеных Пазняка там і іншых археолагаў, якія там займаліся таксама сваімі даследаваннямі, там чвэрць мільёна можа ляжаць. І па просьбе Маі Тодоровны якраз першыя крыжы і мемарыяльныя камяні гэтыя вырабленыя былі, вот это межавыя камяні з датамі 37-41. Яна узначальвала барацьбу супраць вот этого будаўніцтва скандальнага бульбасхола, гэта рэстарана там на касцях, можна сказаць. Ну, як мы ведаем, не былі пачутыя гэтыя просьбы. Вот. І што яшчэ можна пра Маю Тодоровну сказаць, што яна некалькі разоў
приезжала туды, в Казахстан, где был это Акмалинский лагерь. Вот. І там у музеї заховується ковдрачка радзюская, написав, якую маці спавівала мяне ў ссылцы. Ёсць здымкі, дзе яна там з прэзідэнтам Казахстана якраз, Акмалінскім гэтым лагеры. Ну і дай Бог мае Тодар яшчэ доўгіх гадоў жыцця, дажыць да той Беларусі, пра якую мы марым, і крый Божа, каб жонкі і дзеці вот цяперашніх палітвязняў прайшлі б такі самы пакутніцкі шлях, як яна, хоць і падзеі сучаснай Беларусі не даюць падстаў для аптымізму.